все я хочу привітати наших героїв на волі. Дякую, що ви вистояли, дякую, що ви витримали. Вчора був вельми емоційний і тяжкий день для нас усіх. Найперш я хочу подякувати президенту Трампу, Джону Коулу, Крису Сміту. Дякуючи їм і їх дипломатичним намаганням, люди вийшли на свободу. І президент Трамп правильно назвав гэта вызваленне закладнікаў. І ми ценім його особисту роль у гэтым гуманітарным працэсе. Дякуй Європейському Союзу і всім країнам, які все гэтыя гады прынцыпова і паслядоўна добиваюцца вызвалення палітвязняў. Вызвалення – гэта вынік нашай супольнай працы. Я хочу подякувати особно Литве, якая зробила неймовірне. Оперативно прийняла політв'язнів, оформила документи і допомогла на межі. Ми цінимо і бачимо гэту допомогу. І, звісно, дякую усім правооборонцям, міжнародним партнерам, які вчора хутко відгукнулися на просьбу об допомозі. Міжнародний гуманітарний фонд, «Весна», «Країна для життя», «Допомога», «Байсол», Freedom House, БДПЧ, БАШ і всі остальні. Ми раді бачити людей на волі, але давайте називати речі своїми іменами. Тое, що відбулося вчора, це не визволення, а примусова депортація. Ми всі переживаємо за лёс Миколая Статкевича, який відмовився виїжджати з Білорусі і мав повне на це право. Цяпер його месцазнаходжанне невядома. Його мужний учинок нагадує учинок Марії Колєснікавої, яка при спробі депортації порвала свій пашпорт. Усі визволені повинні мати право з'їхати чи зостатися. І вчора я розмовляла про це з американськими партнерами. Ми добиваємося, щоб при наступних визволеннях гэта античеловечная практика была спынена. Мы добиваемся так само, каб вызволенні суправаджаліся спыненнем рэпрэсій. Таму што, на жаль, кожны тыдзень з'яўляюцца новыя палітвязні, а праваабаронцы фіксуюць пашырэнне рэпрэсій. Безумоўна, усе павінны выйсці на волю. І прэзідэнт Трамп назваў мінімальную планку – 1300 палізняволеных. І мы будем працаваць з амерыканскай адміністрацыяй і ўсімі нашымі саюзнікамі ў Еўропе, каб вызваленні працягваліся. Гэта крок у правільным накірунку. І я заклікаю рэжым вызваляць усіх закладнікаў з турмаў. Гэта першы крок да нацыянальнага дыялогу, які нам усім патрэбны. Цяпер наша задача забяспечыць вызваленых дапамогай юридичнай, псіхалагічнай і медычнай, вырашаць пытанні з легалізацыяй і дакументамі. Таксама літаральна за дзень беларусы сабралі 85 тысяч еўра на падтрымку вызваленых. Я вельмі ўражаная гэтай салідарнасцю. Дзякуй вам вялікі. Мы працуем з урадамі розных краін, каб змабілізаваць дапамогу для рэпрэсаваных, а праз 2 тыдні мы рыхтуем вялікі кангрэс па палізняволеных, куды я таксама запрашаю як наших сяброў, так і усе СМІ.